Кожний год перед калядами або вже на самі каляди, як там дозволяє нам час, ми випікаємо пірник. І зараз такий вельми класний момент. Бачите, я змазую олієм. І робимо уже такий відбиток. Зараз ми будемо ставити це все в духову шафу. Будуть випікатися. Самое галоўнае ў гэтым усім это тое, што мы усе разам і нават маленькія дзеткі зараз удзельнічаюць у выпяканні. Такія традыцыі яны гуртуюць нас як сям'ю, а таксама дазваляюць адчуць падрыхтоўку да свята, бо для дзяцей гэта вельмі важна. Нейкія такія практычныя, не толькі духоўныя, але і практычныя рэчы. І можна.